Кніга Выгаду, раздзел 39. А з гіяцынту і пурпуру, з чырвані і весону зрабілі яны тканыя шаты на служэнне ў святыні. І зрабілі святыя шаты для Аарона, як загадаў Господ Маісею. Такім чынам зрабілі яны эфод з золата, з гіяцынту і пурпуру, чырвані і кручанага весону, стракатай работы. Разбіваючы залатыя лісты і выцягваючы іх у ніткі, каб можна было скруціць іх з пражаю папярэдніх колераў. Зрабілі таксама яму завязкі, пры дапамозе якіх ён завязваўся на абодвух баках сваіх краёў. І пояс, якім звязваецца эфод, быў зроблены аднолькавай з ім работы з золата, з гіяцынту і пурпуру, з чырвані і кручанага весону, як загадаў Господ Маісею. Прыгатавалі таксама 2 камяні онікса, паўстаўленыя ў залатыя аправы, з высечанымі на іх ювелірным майстэрствам імёнамі сыноў Ізраіля. І памясцілі іх на абодвух завязках эфода, як камяні, на памяць сынам Ізраіля, як загадаў Господ Маісею. Зрабілі таксама нагруднік судовы, стракатай работы, як і эфод з золата, з гіяцынту, пурпуру, чырвані, кармазыну і кручанага весону. 4-вугольны, падвойны, памерам у 1/5. І памясцілі на ім 4 рады каштоўных камянёў. У першым радзе былі рубін, тапаз і смарагд. У другім радзе карбункул, сапфір і яшма. У трэцім радзе гіяцынт, агат і аметыст. У 4-м радзе хрызаліт, онікс і берыль. Устаўленыя яны былі ў залатыя аправы па радах сваіх, а на саміх камянях былі высечаны імёны 12 каленаў Ізраіля, на кожным сваё імя. На нагруднік зрабілі ланцужкі, быццам шнуркі, кручанай работы з найчысцейшага золата, і 2 залатыя шлякі і столькі залатых кольцаў. Потым размясцілі 2 кольца на абодвух краях нагрудніка, прасунулі 2 залатыя ланцужкі ў кольцы, што выступалі на вуглах нагрудніка, і 2 канцы абодвух ланцужкоў злучылі з 2 шлякамі на завязках эфода у пярэдняй яго частцы. Яшчэ зрабілі 2 залатыя кольцы і прымацавалі іх на абодвух канцах нагрудніка, на яго ўнутраным баку, насупраць эфода, як загадаў Господ Маісею. І зрабілі 2 кольцы золата, якія прымацавалі на абодвух завязках эфода, на знешнім баку ўнізе, уздоўж лучэння над поясам эфода, і звязалі нагруднік кольцамі яго з кольцамі эфода, стужкаю фіялетавай, каб эфод быў над поясам, каб не адсоўваўся ён ад эфода, як загадаў Маісею Господ. Зрабілі таксама верхняе пакрывала пад эфод, усё тканай работы фіялетавае. І зрабілі ў верхнім пакрывале ў сярэдзіне яго адтуліну на галаву і аблямоўку вакол, як пры адтуліні брані. А ўнізе на падоле зрабілі пунічныя яблыкі з гіяцынту і пурпуру, з чырвані і кручанага весону, і званочкі з найчысцейшага золата, якія памясцілі між пунічнымі яблыкамі кругом у ніжняй частцы шатаў, каб званочак залаты і яблык пунічны чаргаваліся паміж сабою. Упрыгожаны імі выходзіў святар, калі выконваў служэнне, як загадаў Господ Маісею. Зрабілі для Аарона і сыноў яго тунікі, вытканыя з весону, і тыяру, і упрыгожанне для мітраў з весону, а таксама льняное сподняе з кручанага весону, пояс з кручанага весону, з гіяцынту і з пурпуру, з чырвані залататканай работы, як загадаў Господ Маісею. Зрабілі і святую дыядэму з пласціны найчысцейшага золата і выразалі на ёй чаканай работай святое Господа. І прывязалі яе стужкаю фіялетавай да тыяры наверсе, як загадаў Господ Маісею. Так была скончана уся работа да скініі і палаткі сустрэчы, і сыны Ізраіля выканалі ўсё, што загадаў Господ Маісею, так і зрабілі.
І прынеслі скінію і палатку, і ўсе прыналежнасці, аплікі, дошкі, жэрдкі, слупы і падножжа, пакрыцце са шкур бараноў, пафарбаваных у чырвоны колер, пакрыцце са шкур сініх, заслону, каўчэг сведчання, жэрдкі, перамольню, стол з усімі пасудзінамі яго і з хлябамі пакладнымі, пасвечнік з найчысцейшага золата, лямпы па парадку і прыналежнасці іх з алеем падсвечніка, залаты ахвярнік і алей для намашчэння, і кадзіла з вострых духмяных рэчываў, і заслону на ўваход у палатку. Ахвярнік з медзі, краты медныя і жэрдкі, і ўсе яго пасудзіны, таз з яго падножжам, пакрывала панадворка і заслона на ўваход у панадворак, са слупамі і падножамі іх, і ланцужкі яго, і калкі. З прыналежнасцей прысутнічала ўсё, што павінна было быць пры служэнні ў скініі, у палацы сустрэчы згодна з загадам. Таксама шаты тканыя, якімі святары карыстаюцца ў святыні, і шаты святыя для Аарона святара, і шаты для сыноў яго, прынеслі сыны Ізраіля, як загадаў Господ Маісею. І калі Маісей убачыў, што ўсё выканана, як загадаў Господ, ён дабраславіў іх.